Яны паўсюль у кавярнях, гандлёвых цэнтрах, санаторыях, каля помнікаў савецкай эпохі. На вуліцах беларускіх гарадоў апошнім часам стала заўважна больш расійскіх турыстаў. Для паездкі ў нашу краіну ім не патрэбныя замежны пашпарт, віза ці страхоўка. Больш за тое, нашыя гарады, на жаль, застаюцца расійскамоўнымі, таму госці з усходу пачуваюцца як удома. Пры тым, што вонкава вялікіх адрозненняў паміж беларусамі і расейцамі нібыта няма, вылічыць госця з усходу звычайна проста. Адна з адметнасцяў, бачная непрыхаваным вокам. Расейцы часта ігнаруюць правілы паркавання. Как можно быть таким чушником? Вот, нигде нету. Надо вот стать сюда, чтобы не выехать. Полупустая стоянка. Приехал. Заехал на тротуар, встал и пошел. А именно вот россияне приезжают и всегда становятся на инвалидные места и всегда и под знаками. Интересно вот почему. Хотя парковка пустая. Яшчэ расейцы часта незадаволеныя гарадамі, мінакамі, шыльдамі, ежай, а асабліва немагчымасцю расплаціцца сваёю валютаю ў нашых крамах. Девушка за стойкой кассы вообще не поняла. Она говорит: извините, у нас другая валюта, мы не можем принять в русских рублях. И вот эта женщина начала просто материться и говорить: вы вообще без нас ничто, давайте, мы одна страна, вы под нас, принимай русский рубль и закрой свой рот. Аднак у той самай чарзе стаяў іншы расеец, які папрасіў жанчыну спыніць гістэрыку і не ганьбіць сваіх суайчыннікаў. Извинился еще перед всеми людьми в очереди, перед кассиршей, перед администратором за то, что простите, пожалуйста, что вот человек из России позволил себе такое хамство, мы не такие, мы на самом деле уважаем вашу культуру. Нешта падобнае адбывалася і на вакзале ў Берасці. Жанчына патрабавала сканвертаваць цэны ў расійскія рублі ды прыняць расійскую валюту, на што атрымала годны адказ. Ну откуда я знаю, сколько это ваших? Мы в Беларуси, мы живем в Беларуси, вы сейчас на территории Беларуси. Я не знаю, сколько это ваших. Это 1 рубль белорусских рублей. Адную госцю з усходу ў горадні абурыла шмат чаго. Імша ў касцёле не па-расейску. Самі касцёлы, чаму іх так шмат? Еўрапейская, а не расійская архітэктура. У выніку расейка зрабіла страшную выснову. Горадня, няверны Расеі горад. За такую ацэнку дзякуем госці і зычым добрай дарогі дадому. Сапраўды такіх гасцей затрымліваць у хаце нашай не будзем. Дзякуй за цудоўны сюжэт. І гэтая тэма, якая разагрывае вельмі моцна сацыяльныя сеткі, вельмі годна беларусы адказваюць на тое, што гэтыя панаехаўшыя вычыняюць. Тым не менш, мы зараз пераходзім да іншай тэмы, якая таксама звязаная з тым. Бо беларускія вакзалы, крамы, рэстараны і, канешне, санаторыі, там паўсюль цяпер расейцы. Беларусаў нашмат меней. Мы, вядома, гасцінная краіна, але і берагі трэба ведаць. Чым адгукаецца наплыў суседзяў у нашых санаторыях, мы спытаем у праваабаронцы і заснавальніка офісу правоў людзей з інваліднасцю Сергея Драздоўскага. Вітаем, дарагі спадар Сергею. День добрый. Вітаем. Спадар Сергей, ну здавалася б, хай бы ехалі тыя турысты, нічога страшнога, але чым гэта кепскім абарачваецца для беларусаў, которые таксама б хацелі ў сваіх санаторыях адпачываць? Ну, ведаеце, што тут такая... Калі мы паглядзім статыстыку сёння, то 30% у прошлом годзе было замежных турыстаў, якія былі ў санаторыях беларускіх. Не так много. Яны больш заўважныя, таму што і ваш тут сюжэт быў, але ж 30%. Тым не менш, ну окей, 30%, можа быццам бы і не так шмат, але я ведаю, што рэальна беларусу ці беларусцы трапіць у санаторый зараз вельмі складана. Фактычна яны камерцыялізаваліся, яны сталі такой турыстычнай паслугай, бо праз прафсаюзы, як раней было і заўсёды людзі там ездзілі ў санаторый, зараз уже амаль немагчыма. Вось, карацей, як трапіць зараз можна ў санаторый? Можа, вы ведаеце, можаце падказаць нам? Ну, ведаеце, што сістэма, яна, як была, так засталася старая. Гэта паказанні ад тэрапеўтаў, ад сваіх паліклінік, накіраванні ў санаторый. І гэта, ну, сёння не мае такую глобальную праблему насамрэч. То бок, скаргі ёсць, канешне, да? І скаргі такія нішавыя. То бок, людзі з нейкімі асабістымі патрэбнасцямі находится в неким не тым стане. Збольшага, ну, так выглядае, что все покрывается.
Ёсць, напрыклад, праблема, калі сям'я з дзіцём з інваліднасцю атрымлівалі санаторныя паслугі до 16 год, потым ёсць такі, ну, добры такі нейкая добрая праблема ў тым, што атрымаць далей гэты працяг, ну, складана. Таксама, напрыклад, калі кажуць сёння, што 40% беларускіх санаторыяў доступныя, маюць доступнае асяроддзе, ну, для мяне гэта, канешне, смешна, а тут не ўлічваецца, што акрамя фізічнага доступнасці яшчэ іншая доступнасць, так? І тут, напрыклад, людзі з аўтызмам і сем'і, у якіх ёсць дзеці з аўтызмам, ну, гэта такая ўразлівая група. Атрымліваецца, якраз вось дзеля каго гэтыя санаторыі ствараліся, а гэта прадстаўнікі ўразлівых групаў насельніцтва. Ды, в прынцыпе, простыя рабацягі, для іх гэта стваралася. Працаваў там год ля мартынаўскай печы, там, ці не ведаю, там, на якім-небудзь заводзе ці на ферме, а потом паехаў на месяц, адпачыў, пахарчаваўся добра, падлекаваўся. Дзеля гэтых людзей гэта ўсё стваралася, а зараз гэта атрымліваецца сістэма ўсё далей і далей ад гэтых людзей, так? Глядзіце, ну, я паспрачаўся з тым, што для ўразлівых груп, больш для рабацяг, да. Трэба фонд трошкі падтрымліваць, але ж глядзіце, калі мы глядзім і, ну, так, на шыльды санаторыяў, мы часта бачым там рэабілітацыя, да? Дзе там тая рэабілітацыя? За 15 дзён якая рэабілітацыя? Гэта насамрэч не больш як сацыяльная перадышка. Усё. То бок чалавек можа адарвацца ад сваёй кухні, ад сваёй гатоўкі, ад сваёй мыцця пасуды, там атрымаць, ну, больш лепшае харчаванне наўпрост па таму, як яно было лепшым, ну, для яго арганізму, я б сказаў, і менш нейкіх дрэнных уліванняў. Але гэта так, і гэта так. Але ж санаторыі актыўна прадвігаюць, што яны рэабілітацыйныя, і тут я бы сильна паспрачаўся з іх рэабілітацыйным патэнцыялам. А скажыце, ну вось сапраўды, тут кажам, што рэабілітацыя такая сабе, але як агулам вы можаце ацаніць якасць вось гэтых медычных паслугаў, якія зараз аказваюць санаторыі? Бо ўсё ж такі гэта не проста гатэль, гэта не проста адпачынак, тут яны пазіцыянуюць, што яны дапамагаюць нашаму здароўю. Вось рэальна па вашым досведзе, якая ёсць карысць для здароўя вось пасля такіх нашых санаторыяў, і ці сапраўды вось якасць гэтых паслугаў, ці яна адпаведная? Ну, глядзіце, у Беларусі пануе такі медыцынскі падход да рэабілітацыі. То бок і спецыялісты, і сістэма, і людзі звыклі да таго, каб лічыць, што рэабілітацыя гэта, ну, нейкі такая частка медыцыны. Хаця гэта не так. Вось, ну, давайте по цифрам пройдем, да, я вам скажу, что сёння 97 санаторыяў у Беларусі, так, праз іх праходзіць, ну, 10-1,5 мільёна чалавек за год. І калі лічыць, ну, такую сярэднюю патрэбнасць у рэабілітолагах, спецыялістах, якія разумеюць, што такое рэабілітацыя, ну, як мінімум, да, іх патрэба кожны год 50-70 новых спецыялістаў, каб яны прыходзілі ў сістэму. 50-70 новых. Калі сістэма адукацыі трохі яшчэ гэта можа пацягнуць, але ж у нацяг, ну, то бок, калі мы адкрыем сёння тое, каго шукаюць, колькі ж спецыялістаў шукаюць нашы санаторыі, а гэта 1-2. І гэта азначае толькі адно, што насамрэч рэабілітацыі як такавой у санаторыях няма. А калі казаць пра якасць і эфект ад санаторыяў, трэба ўсё ж такі бачыць розніцу у тым, што ёсць санаторыі бюджэтныя, ёсць санаторыі больш-менш, ну так, элітныя или хай-класа, і паслугі ў іх вельмі адрозніваюцца. І таму эфекты ад іх адрозніваюцца. Але магу вам сказаць, што калі параўноўваць нават з Польшай, так, Беларусь, то ў Беларусі 15 дзён гэта стандарт. І для рэабілітацыі гэта, ну, 0, 0. І калі мы параўнаем з Польшай, то ў цяжкіх момантах рэабілітацыя гэта 4-6 месяцаў. І існуе спецыяльная праграма прафесійнай рэабілітацыі. Ці чуў хто пра такое ў беларускіх санаторыях? Ну,
мусіць не. Ну, а вось вы, спадар Сергей, казалі, што летась там за год было каля 30% замежнікаў толькі. Але я падумаў пра тое, што яны якраз, пэўна, і адпачывалі летам у беларускіх санаторыях, калі найцікавей там і прыродныя нейкія магчымасці, а беларусам, калі ўжо што перападала, то у іншыя поры года. Я памятаю па сваім досведзе, купіць летам вось там нават гарачую пуцёўку беларускі санаторый гэта нереальна, ды яшчэ і не танна, таму што не толькі Альфа-Радон, который вось наши калегі паказваюць зараз увесь час па відэо, да, не толькі Альфа-Радон, ён там дарагія вельмі, ці там віцебскія гэты, я ўжо забыўся, як называецца, ёсць люксавы таксама санаторый, вельмі прыгожы і дарагушы, але ўсюды цэны падымаюцца, рэабілітацыя пры гэтым як такавая ўсё слабей, і атрымліваецца сама ідэя гэтых санаторыяў быццам бы дыскрэдытавана, яны з санаторыю ператвараюцца ў такую дом адпачынку, паехаць паесці, папіць яшчэ, і потым на рэабілітацыю ўжо пасля санаторыя трэба будзе ісці. То бок, як вы лічыце, у цэлым, ці развіваецца гэта сістэма санаторная, як яна была задумана, ці яна дэградуе ўсё-такі? Ну, ведаеце што, яна будзе яшчэ трошкі развівацца у тым, у тых магчымасцях, якія дае сістэма. Сённяшняя існуючая сістэма ў Беларусі, вы адразу казалі, што яна пераходзіць у грашовыя адносіны і так далей. Ну, вось, напрыклад, я вам скажу, што бюджэтны, сярэдні сегмент беларускіх санаторыяў, напрыклад, Алеся, гэта 104 беларускіх рублі ў дзень. Ну, вось, можете так лічыць. Ну, калі вы кажаце прэміум класа санаторія, гэта 300-500 беларускіх рублёў ў дзень. Гэта юнасць, напрыклад, там до 500 рублёў ў дзень просіць, Альфа-Радон просіць амаль што 500 рублей. Ну, вось такія вось цэны ў Беларусі. А калі вы кажаце пра тое, што так, гэта вялікая праблема аб тым, што, канешне, кліматычна гэта галоўная клімат, гэта галоўны, мусіць, лекар для беларускіх санаторыяў. Так. І калі вы там паглядзіце ў санаторыях, усіх заганяюць хадзіць з гэтай шведскай хадзьбой. Ну вось. І таму, да, так, ёсць вялікая праблема атрымаць пуцёўку улетку, а не ўзімку. Да, гэта праблема, і мясцовыя лекары, паліклінікі, яны намагаюцца, каб уцюхаць чалавеку пуцёўку там зімой. Да, гэта так. Гэта праблема, і, канешне, завісіць. Калі вы казалі, зноў-такі я развярнуся да таго, камерцыялізацыя, да? Камерцыялізацыя, яна вельмі такая, недарэклівая, таму што калі мы возьмем тую Польшу, Германію, іншыя страны, да, камерцыялізацыя там ёсць, але ж там ёсць крайні, хто сачыць за гэтай камерцыялізацыяй, то бок страхаўшчыкі. Тыя, хто плоціць за ўсё, тыя, хто лічыць за якасцю, тыя, хто адсочвае эфект ад рэабілітацыі. У нас такога няма наогул, і сёння можна казаць, што ніякага звязку паміж паліклінікай і рэабілітацыяй у паліклінікі і санаторыі няма. Диспансернага уліку, як такога няма. І таму, калі казаць пра узвышэнне рэабілітацыйнага патэнцыялу канкрэтнай асобы, такога няма. Карацей кажучы, спадар Сергей, атрымліваецца, што зараз рэабілітацыя патрэбна самой сістэме рэабілітацыі. Дзякую вялікі, што былі сёння з намі. Сергей Драздоўскі распавядаў нам пра беларускі санаторый. Ён праваабаронца і заснавальнік офісу для правоў людзей з інваліднасцю.